У Брагіне пачаў работу перасоўны рэнтгенадыягнастычны кабінет «Мама-экспрэс». Апарат прызначаны для ранняга выяўлення рака малочнай залозы. Гэты від дыагностыкі найбольш эфектыўны ва ўзроставай групе 50-69 гадоў. Прайсці абследаванне жыхаркі района змогуць і ў іншых населеных пунктах. У Камарыне кабінет будзе працаваць на базе участковай бальніцы з 25 красавіка па 8 мая. Перасоўны кабінет пачаў функцыянаваць у сакавіку. Першым районам, у якім вялося абследаванне жанчын, стаў Веткаўскі. За месяц дыагностыку прайшлі больш як 300 жанчын. 5 з падазрэннем на рак накіраваныя ў анкадыспансер на даабследаванне. Медыкі падкрэсліваюць, дзякуючы своечасоваму выяўленню і лячэнню новаўтварэнняў, жыццё і здароўе ўдаецца захаваць практычна ва ўсіх выпадках.